Пам-пам-пам. Відзік. Я хацеў распавесці пра дупу Пра дупу. Давай. дупу разладу сваркі, якая робіцца ў геймерскім камьюніці. Давай. Калі ты памятаеш, некалі мы ўжо заўважалі гэтую гульню, таму што не заўважыць яе даволі складана. Боже, я ўжо страціў, дзе трэйлер. Гаворка пра Stellar Blade, новы эксклюзіў PlayStation 5, наколькі я памятаю, ўсё ж такі это эксклюзіў, выключна на PlayStation 5, з галоўнай гераіняй, знешне прывабнай, што шмат каго не задаволіла, шмат каго задаволіла, карацей, гэта... Фу, прыгожая жанчына, фу! Так, гэта гульня павінна была стаць у цэнтры нейкага скандала па выніку, і ён адбыўся разам з рэлізам гульні. Гульня выйшла тыдзень таму на PlayStation, атрымала даволі неблагія водгукі і рэцэнзіі, але гледзячы па аглядах, яна не з'явілася чымсьці выбітным. Здаецца, было больш дыскусій якраз такі наконт нейкіх нязначных змяненняў у знешнім выглядзе гераіні, якія адбыліся ў дзень запуску з патчам першага дня, які адбыўся. Большая частка дыскусій вакол Stellar Blade была пра галоўную гераіню Еву, яе дызайн, у камплекце з фізікай калыхання яе частак цела і вялікай колькасцю фан-сервіса. 26 красавіка ў дзень запуску гульні фанат Stellar Blade Марк Керн запусціў на Change.org петыцыю цэлую пад назвай Free Stellar Blade. Вызваліце Stellar Blade. Пад загалоўкам, чаму гэтая петыцыя важная, Керн сцвярджае, што Stellar Blade была падвергнута цэнзуры і што гульня цяпер з'яўляецца культурным маяком свабоды выказвання. Free Stellar Blade за лічаныя дні ўжо перавысіла сваю мэту ў 50 000 подпісаў. 50 000 чалавек лічаць, што зацэнзурылі гульню. Яна не такая, як была ў трэйлерах, і нават не такая, як была ў версіі 1.0, якая непасрэдна запісана на гульнявыя дыскі, а ў патчы там усё зламалі. І зламалі такім чынам, як бы это сказаць, што крыху зменшылі памеры пытання, так сказаць. Не, памеры пытання засталіся такімі ж, але ў гэтае пытанне крыху прыхавалі. За, як ты можаш бачыць, вачастыя геймеры, яны разгледзелі, дзе іх спрабуюць, у якім месцы іх спрабуюць падмануць, дзе ім хлусяць, і стварылі непасрэдна гэтую петыцыю. Многія з тых, хто падпісаўся, яны кажуць, што... Так, зараз яшчэ... ну вось тут яшчэ адное расследаванне таго, што адбылося. Што вось это такое? Ой-ой-ой-ой-ой. Вось як было ўсё. Усё было відаць. А тут нейкую сетку павесілі, нам нічога не відаць. Вось, ну і таксама вось гэты момант 1.0, дзе тут злева нічога няма, справа, ну я тут ужо нават не магу павялічыць для таго, каб вы гэта ўсё разгледзелі, можа толькі на вялікім маніторы, калі штось там заўважыце. Вось. Большасць абвінавачвае Sony, вось гэтых падпісантаў абвінавачвае Sony у тым, што яны узяліся за цэнзуру і таксама вінаватыя ў ілжывай рэкламе. Прычым многія нават даходзяць да таго, што намякаюць, як гэта робіць Керн, што тут пастаўлена на карту святое права на свабоду выказвання. Што ж Sony зрабіла? Ну, гэта не зусім Sony зрабіла, таму што наўрад ці праграмісты Sony бралі і сарамліва прыхоўвалі пытанні, якія ўсіх узбудзілі. Вось, наўрад ці гэта былі непасрэдна яны, гэта хутчэй за ўсё ж такі рабіла сама студыя. Але сапраўды можна адзначыць факт, што тое, што было ў трэйлерах, вось гэтыя вачастыя людзі, яны знайшлі пацверджанне таму, што ў свежым патчы, у самым першым патчы, які здарыўся пасля рэлізу, шмат што прыхавалі. Не сказаць, каб шмат што, ну, прыхавалі надта тое, што выпячвалася раней, вось, скажем так. Самае цікавае.
Так і гэта іх абурыла, з-за гэтага узняўся сапраўдны шыт-шторм, дзярмовая бура, я не ведаю як это назваць, навальніца нейкая навала. І некалькі дзён інтэрнэт выключна, геймерскі інтэрнэт выключна пра гэта і гаварыў, што добра дэманструе тое увогуле, наколькі ўсім цікавая гэта гульня, таму што я нічога не чуў пра менавіта яе геймплей ці нейкія там добрыя водгукі пра сюжэт, пра герояў, штось такое. Я чуў толькі пра тое, што стала менш аголеных частак цела ў галоўнай гераіні. І гэта, хутчэй за ўсё, добра характарызуе Stellar Blade як гульню. Бо гаварыць тут асабліва больш няма пра што. Да і бог з імі. Ну, ёсць гульні такія, ёсць не такія. Ну, што ж сказаць? Хочуць, хай робяць. Ніякіх пытанняў. Вось такая прафесійныя такія каментары ад аналітыка вы толькі што пачулі. Ну, ёсць і ёсць. Не было бы і не было бы, што сказаць. Ну, тут самае галоўнае ва ўсім гэтым, зразумела ж, ты ведаеш пра правіла 34? Ты мне нешта... цікава, што ты тлумачыў мне, што ўсё, што ёсць, на ўсё, што ёсць порнографія на любую тэму, якую ты можаш падумаць. Вось, і зразумела, што хутчэй за ўсё, я сам яшчэ не глядзеў, не шукаў, але хутчэй за ўсё я у прынцыпе не збіраўся і не збіраюся шукаць, але хутчэй за ўсё ўжо усе вось гэтыя 50 000 падпісантаў яны могуць знайсці у любым выглядзе, якім толькі спадабаецца, на спецыфічных сайтах выгляд і гэтыя скіны галоўнай гераіні, таму тут асабліва я нават не ведаю, што ты яшчэ сказаць. Вось в такім свеце мы жывем, дзе 50 000 хутчэй за ўсё дарослых людзей так, яны змагаюцца за свае каштоўнасці. Хочацца патрымацца за каштоўнасці.